Кніга Йова, раздзел 9. І сказаў Йов у адказ: «Сапраўды ведаю, што так ёсць, ды як апраўдаецца чалавек перад Богам. Калі хто захоча спрачацца з ім, ён не адкажа яму і на адно пытанне з 1000. Ён мудры сэрцам і магутны сілаю. Хто супрацівіўся яму і застаўся цэлым? Ён пераносіць горы, і не ведаюць яны, якія пераварочвае ён у гневе сваім. Ён зрушае зямлю з месца свайго, і слупы яе трасуцца. Ён загадвае сонцу, і тое не ўзыходзіць, і замыкае зоркі, быццам пад пячаткай. Ён адзін расцягвае нябёсы і крочыць па хвалях марскіх. Ён стварае Арктур, і Арыён, і Гіяды, і скрытыя зоркі поўдня. Ён стварае вялікае і недаследнае, і дзівоснае без ліку. Калі ён прыйдзе да мяне, я не ўбачу яго. Калі адыдзе, не зразумею. Калі ён раптам схопіць каго, хто ж яму перашкодзіць? Або хто можа сказаць, што ты робіш? Бог не ўстрымлівае гневу свайго, і пад ім схіляюцца прыхільнікі Рагаба. Дык ці ж я такі вялікі, каб адказваць яму і гаварыць з ім падабранымі словамі? Бо нават калі б я быў справядлівы, я не адказваў бы, а толькі ўпрошваў бы суддзю майго. І калі б ён пачуў мяне, які прызывае яго, не паверу, што ён выслухаў бы голас мой. Бо ён знішчыць віхурай мяне і павялічыць раны мае нават без прычыны. Ён не дазваляе супакоіцца духу майму і напаўняе мяне горыччу. Калі спытаць пра сілу, ён магутнейшы. Калі пра суд, хто ж асудзіў бы яго? Калі захачу сябе апраўдаць, то мае ж вусны асудзяць мяне. Калі я буду даказваць, што я бязгрэшны, ён засведчыць, што я заганны. Нават калі я буду шчыры, гэтага не прызнае душа мая, і я асуджу жыццё маё. Усё адно, як я сказаў, і бязгрэшнага, і бязбожнага ён знішчае. Калі раптоўна каго біч смерці забівае, з бяды з бязгрэшных ён пасмяецца. Зямля аддадзена ў рукі бязбожнага, твар суддзяў яе ён закрывае. Калі не ён гэта, дык хто? Дні мае хутчэйшыя за бегуна, уцяклі і не бачылі дабра. Праляцелі, як чаўны трысняговыя, як арол, што ляціць па ежу. Калі скажу я, забудуся пра смутак свой, змяню аблічча сваё і стану я вясёлай, дык дрыжу перад усімі пакутамі маімі, ведаючы, што ты не апраўдаеш мяне. Калі я такі бязбожны, навошта дарма мардуюся? Калі я буду абмыты быццам снегавой вадою і ачышчу лугам рукі мае, то і тады ты ўвапхнеш мяне ў бруд і будзе брыдзіцца мною адзенне маё. Бо не чалавеку, які падобны да мяне, буду я адказваць. І не чалавек ён, з якім я буду спрачацца ў судзе. Няма між намі пасрэдніка, які паклаў бы руку сваю на абодвух. Хай ён забярэ ад мяне бізун свой, і страх яго хай не палохае мяне. І буду я тады гаварыць, і не буду баяцца яго, бо так я сам не ў сабе.